каждый сильнее, всех богаче и моднее. Чей дворец шикарней всех? Кто зовется сам успех? Тэатр і цырк арганічна спляталіся ў пастаноўцы мінскіх артыстаў. Незвычайнае светлавое і гукавое шоу, яскравыя разнажанравыя выступленні. На арэне лядовага палаца стваралася сапраўдная казка. Ад некаторых нумароў у прамым сэнсе захоплівала дух. Рэжысёр адзначае, тэатральна-цыркавая казка стваралася на аснове шматгадовага вопыту работы з канцэртнымі шоу сусветных зорак. У пастаноўцы задзейнічана больш за 30 артыстаў, а для тэхнічнага абсталявання спатрэбілася 5 тонн рэквізіту, частка з якога зроблена італьянскімі майстрамі. Мы решили с этого города начать. Здесь много друзей, здесь хорошая атмосфера и энергетика. Идея пришла во сне, сказка сложная, сложный сюжет, много персонажей, все новое. Новые трюки, новые костюмы, много новых артистов, авторская музыка. Сюжет казачнай пастаноўкі распавядае пра незвычайную краіну – цырк, у якой жывуць добрыя і вясёлыя клоуны, грацыёзныя эквілібрысты і незвычайныя асілкі. Дрэсіраваныя жывёлы ходзяць на задніх лапках і выконваюць каманды. Кіруе гэтай краінай прынцэса. Але злая каралева вырашыла скрасці дзяўчыну. Для таго, каб выратаваць прынцэсу, яе сябрам неабходна адправіцца ў доўгае і захапляльнае падарожжа. Разам з сабой запрасілі гледачоў. Очень ей понравилось, потому что она смотрела с таким умилением вообще. И так завороженно. Как огнем вот там делали вот этот. Клоуны очень смешные были. Было интересно, красочно, красиво достаточно. Вначале наверное, не очень. Так было удивительно, а потом да. Шоу само по себе очень интересное. Если честно, я даже не ожидала, что будет так интересно. Ужо ў наступныя выхадныя магчымасць зазірнуць у каралевства разбітых люстэркаў атрымаюць і ў сталіцы. Еўгенія Мароз, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».